Раздзел 13. Калі першая птушка ціўкнула ў хмызах, ёй ніхто не азваўся. І гэта азначала, што быў жнівень, і птушкі сталі больш лянотнымі. Такая мусіць халодная раса. Так не хочацца кідаць гняздоўя. Хто гэта там азваўся? Ах, ён, няўрымста! Хоць бы яшчэ хвіліну, хвіліначку. Раса сапраўды была халодная. Лісцікі бэзу, густа пакрытыя ёю, здаваліся шэрымі. Шэрае, туманнае, прабівалася праз лістоту святло. Страсяні галіну карычкі, сцюдзёны і нават балючы, як шрот, дождж прамочыць з галавы да ног. У шэрым святле вывелі коней на цёмны ад расы жвір. Логвін, пазяхаючы, глядзеў, як Кандрат і Андрэй запрагаюць у маленькую лялечную брычку двух шатландскіх поні. А тыя запрагалі і не пераставалі здзіўляцца жывёлам. У поні былі чубкі і вочы, такія рахманыя. Худы, падабраны Логвін быў усцешаны тым, што яму не давядзецца ехаць. Ён вось пастаіць, а потым і пойдзе, і даспіць гадзінку-другую. Хай сабе едуць адны. Хто пакрыўдзіць дзяцей? Дзеці — усмешка Божая. Іх крыўдзіць нельга. І таму Логвін здаволена усміхнуўся. Разбудзілі дам, кінуўшы жменю пяску ў акно першага паверха. Яны апрануліся хутка і праз капрыз майкі вылезлі праз акно і, вядома, адразу ж прамоклі. Таму іх, пад агульны рогат, давялося з месца садзіць у брычку і захутваць вярблюджай папонай. Так яны і сядзелі, як двайняткі. І прыемна было глядзець на ганарлівы твар майкі і свеженькае пыска Яні. Жвавы, як цвыркун Мсціслаў, адразу ж забраўся ў брычку на месца фурмана, каб быць бліжэй да дзяўчатак. Логвін, гледзячы на гэта, толькі галавою круціў. Спрытны чорт! Як артуць! Такі ўжо татарын! Проста дзівуешся! Алесю падалі ургу, Андрэю мышастую касюньку, Кандрату і Паўлюку спакойных дарашаватых кабылак. Алесь агледзеў кавалькаду, усё было гатова. І ён зноў адчуў у сэрцы тое шчасце, якім жыў ужо другі дзень. Гэта атрымалася так нечакана. Учора ўначы прыйшлі кагутовы, мокрыя, перапэцканыя, як чэрці, закалелыя. Перабунтавалі ўсіх у доме. Нават бацька ўстаў. Кінуліся мыць і скрэпці дзяцей пад наглядам Карпавай Анешкі і прыгажуні Кірдуновай жонкі. Так-сяк пераапранулі і адправілі спаць. А раніцай амаль разам прыехалі Мсціслаў і Майка. Заняткі адразу адмянілі на цэлых 5 дзён, і гэта азначала 5 дзён усмешак Майкі і кандратавых жартаў. 5 дзён! Звар'яцець ад радасці можна. Алесь быў бясконца ўдзячны бацьку за тое, што ён не рабіў аніякай розніцы, скажам, паміж Яняй і Майкай. Трэба, скажам, падчас прагулкі перанесці дзяўчат цераз лужыну. Бярэ пад пахі адразу двух і пераносіць. Жахліва было б, каб ён рабіў іначай. Бацька ж наогул не думаў, якія такія правілы ён парушае і якім падпарадкоўваецца. У яго проста была тая натуральная ветлівасць, тая шырыня ў поглядах, памяркоўнасць да людзей, якая грунтуецца на непатрэбнасці нешта даводзіць сваімі паводзінамі і абыякавасці да таго, што пра цябе скажуць іншыя. Ты безумоўны.
Ніхто ўжо не можа страціць тваю прызнаную ўсімі годнасць, а ты сам тым больш. Таму ты можаш рабіць тое, што хочаш і як хочаш. А гэта, калі ты не злы ад прыроды, няўхільна вядзе да дабрыні і паблажлівасці, можа, трошкі абыякавай. Правілы для іншых. Правілы для тых, хто даводзіць, хто сам у душы трошкі сумняваецца ў сваім праве. Тыя павінны ведаць, які з мноства нажоў ужыць у гэтым выпадку, павінны няўхільна трымацца этыкету. Менавіта трымацца, бо ён не стаў для іх просты, як паветра. І правільнасць іхніх паводзін выдае іх, як занадта класічнае вымаўленне выдае чалавека, для якога мова, на якой ён гаворыць, няродная. Бог мой, баяцца есці рыбу ножом? А калі яна рачная, занадта касцістая? Дык ужыві нож, не муч сябе, як за сталом у цёткі, ад якой чакаеш спадчыны. Бог мой, баяцца купляць стрэльбу з антапкамі для рамяня, каб не падумалі, што ў цябе няма слугі, які носіць яе за табой. Якая лухта! А калі сапраўды трэба пайсці аднаму? Дык аддай майстру прыварыць антапкі, не муч сябе. Прынамсі, зрабі гэта для улюбёнай стрэльбы, для найлепшага свайго друга. Падабаецца табе ламаць яблык рукамі? Ламі. І наплюй на варварства ножа для садавіны. Хочацца есці без правіл? Еш у смак і ў волю, каб іншым зайздросна было. Хочацца ўжыць мужыцкае слова? Ужыві. Хочацца рабіць няправільнасці ў французскай? Валі. І ведай, што раскошу аргатізмаў і жаргону можа дазволіць сабе толькі чалавек, для якога мова Расіна або мова Гёте не адрозніваецца ад сваёй. А калі гэта выглядае трошкі па-мужыцку, тым лепей. Многія сапраўдныя арыстакраты падобныя да мужыкоў. Пан Юры ніколі не думаў аб гэтым менавіта такімі словамі. Гэта атрымлівалася само сабою, як дыханне. І таму дзецям было з ім лёгка і проста. Маці ў гэтыя дні трошкі прыхварэла і не выходзіла да іх. У яе якраз пачынаўся той настрой асаблівай уражлівасці, якога пан Юры заўсёды пабойваўся і які цягнуўся звычайна толькі некалькі дзён на год. Пачыналася гэта з першымі жоўтымі лісцікамі на бярозе, за іллёю, які, як вядома, скінуў з кожнага дрэва па 2 лісты. Дрэвам яшчэ бясконца доўга было зелянець, але няўлоўны сум, які разліваўся з гэтага часу ў прыродзе, няўлоўныя для вока першыя прыкметы памірання, быццам адразу забівалі сумную і слабую жыццярадаснасць маці, і яна замыкалася ў сабе. Паскараў усё гэта дзень, калі пан Юры збіраўся на першае сапраўднае паляванне. Учарашнія хлапунцы ўзняліся на крыло. Крыжныя яшчэ не пачыналі ліняць. Набліжаўся дзень вялікай птушынай крыві. З вечара пачыналі рыхтавацца, і адразу ў матулі пачынала балець галава, а вочы сумнелі. Ведаючы, што нічога не паможа, што добры і мяккі пан Юры робіцца, як толькі дойдзе да палявання, сапраўдным убоіскам і нізавошта не паслухаецца яе, яна ўсё ж распачынала вартыя жалю спробы ўтрымаць яго. Як вы можаце гэта, Жорж? Жорж маўчаў, утаропіўшыся ў талерку. Філёмон? Так яна называла Халімона. Казаў, што ўчора бачыў, як качка вяла хлапунцоў. Іх яшчэ многа.
Яны ва ўсіх качак, у якіх ліса разбурыла першае гняздо. Дык мы, матухна, хлапунцоў не страляем, бараніўся пан Юры. Што ў нас? Разумення няма. Мы сёння на бакасоў едзем. Яшчэ горш. За што такіх маленькіх? Пан Юры маўчаў. Што ён мог зрабіць, калі з лугоў і балот ляцеў такі прызыўны кліч? І пані Антаніда разумела, што яна нічога не зробіць. Тады яна замыкалася ў сваіх пакоях, не пускаючы на вока нікога. Нават малы Вацлаў у гэтыя дні пераходзіў на рукі мамак. Што ж, калі ў яго кволыя ружовыя пальчыкі? Яны таксама будуць трымаць стрэльбу. Гэта было нейкае сумнае непаразуменне перад пачаткам забойства, якое жыло ў душах многіх. Нашто гэта? Чаму? І яна завешвала вокны ў пакоях. Мужчыны, забойцы. Пан Юры вяртаўся позна, галодны, прапахлы псінай, вінаваты, здавалася, нават перад мурамі дома, і асцярожна клаўся спаць на скураную канапу ў паляўнічым пакоі. Асцярожна, хаця спальні былі ў другім канцы вялікага будынка. У гэтыя дні ён не мог глядзець у вочы нават служанкам, якія ўсе былі, вядома, на баку пані. Ён хаваў вочы, яму было сорамна, бо ён не мог закілзаць сваю няшчасную страсць. А пані Антаніда сядзела ў сваіх пакоях. Пан Юры, сустракаючы сына, казаў яму: «Ты, брат, не лезь да яе. У яе, ці ведаеш, не тое, што ў нас». Пакоі маці былі цёмныя, як і яе думкі. Усё памірала. І якраз у гэты час дзе-небудзь на пясчанай касе біўся няшчасны кулік, у адчаі сочачы за немінучым набліжэннем. Якім пачварным страхоццем здаваўся яму сабака, якім вялікім, галавой пад аблокі, здаваўся яму забойца, які няўхільна набліжаецца. І вакол была смерць, а паратунку не было. Няўжо цені бясконцых птушак не з'яўляюцца ім уначы? Няўжо яны не ведаюць, што яны таксама памруць? Немагчыма было жыць. І пані Антаніда не жыла. Таму што ўсё памірала, нават першыя два лісткі, што ўпалі з кожнай бярозы. Потым пані як быццам прыміралася з тым, што адбывалася вакол, выходзіла са сваіх пакояў, і зноў сыны і муж бачылі за сталом яе вінаватую усмешку. Так было і ў гэтыя дні. Матуля пусціла да сябе толькі Яню і Майку, і яны ўтрох корпаліся ў старадаўніх італьянскіх скрынях для пасагу, перабіраючы старыя карункі, бабчыны раброны, дастаючы пад радасны візг дзяўчат розныя нечаканыя рэчы. Скрыні былі бяздонныя, і здзіўленням таксама не было канца. І соладка, таямнічым усходам пахлі рэчы, перасыпаныя лавандай і сухімі пялёсткамі руж. З імі была толькі дамовая краўчыха, таму што праз 4 дні было вырашана прыбірацца, і дзяўчатам рабілі касцюмы пастушак, ды яшчэ Яні трэба было зрабіць пару святочных сукенак. Так яны і поўзалі палову дня па падлозе пад лясканне нажніц і няўлоўны, калі прыслухацца звон нітак, якія перакусвала швачка. Затое з панам Юрыем дзецям было лёгка і проста. Ён сядаў за стол і перш за ўсё пытаўся ў дзяцей грубым голасам: «Што, дзеці, ці лілі вы алею бульбу, ці не лілі?
і пытаў другім голасам: «Чаго ты цілілікаеш?» І зноў адказваў першым голасам, толькі вінаватым: «Я не цілілікаю, я пытаю». Дзеці рагаталі. А ў бацькі хоць бы усмешка, зусім сур'ёзны, нават змрочны. Толькі ў вачах таіліся вясёлыя чорцікі. І дзеці яшчэ больш палюбілі яго, калі ён згадзіўся адпусціць іх адных агледзець старое загорскае гарадзішча з руінамі камяніцы. Госці пайшлі спаць. Бацька з сынам і герам Фельдбаухам абмяркоўвалі гэтае пытанне ўтрох. І калі немец па сваёй ахвоце вырашыў далучыцца да дзяцей, бацька разважліва зазначыў яму на шматлікія невыгоды, якія давядзецца цярпець усяму наваколлю ад легкаважнага імкнення пана Фельдбауха да забаў. «Я бы рад, пан Фельдбаух, але я толькі падумаў, што вы, напэўна, забылі». «Вас?» «Вы, напэўна, забылі, што хаданскія рыхтуюць феерверк, каб здзівіць гэтых выскачак з Магілёва. Яны прасілі, каб гер Фельдбаух прыгледзеў, бо ўсім вядомыя яго поспехі ў піратэхніцы, якіх ён дабіўся, удзельнічаючы ў падрыхтоўцы традыцыйнага студэнцкага феерверку яшчэ ў Геттингене. Але пан адчувае сваю незаменнасць, ён спешчаны, як кожная славутасць. Ім давядзецца цярпець моўчкі, як заўсёды церпяць прыхамаці славутых». Гувернёр схапіўся за галаву. І сапраўды забыў. Было б няўдзячнасцю. Ды яшчэ феерверк, шум, выбухі. Ён паспешна пайшоў збірацца, каб назаўтра раней выехаць да хаданскіх. Бацька і сын засталіся ў курыльні. Пан Юры задумліва пускаў дым партугальскай сігары. «Бацька», — сказаў Алесь, — «у мяне да цябе справа. Но адпусці кагутоў на волю». Бацька зірнуў на сына са здзіўленнем. Той сядзеў у крэсле, і шэрыя вочы глядзелі непрымірыма. «Мне сорам глядзець ім у вочы. Я хачу, каб яны прыходзілі да мяне самі, а не тады, калі я іх паклічу. Ім трэба даць волю і вучыць таго з дзяцей, хто гэтага захоча. Магчыма, Паўлюка, яму якраз час». Бацька не раззлаваўся. Ён занадта даражыў сяброўскімі адносінамі, якія склаліся ў яго з сынам. «А ты падумаў, ці захочуць яны гэтага?» Уся адказнасць адразу падае на плечы вольнага. Адказнасць за неўраджай, за магчымую пошасць. Адказваць страшна. У гэтым сакрэт таго, што многіх так вабіць армія. Асабліва, калі генерал добры. І ўсё адно. Яны ж не ведаюць іншага жыцця. У няведанні няма шчасця. Ды і я ніколі не забуду іх, дапамагу. І яны не будуць баяцца, што зменіцца генерал». Пан Юры з павагай паглядзеў на сына. «Дарослы», — падумаў ён, — «умее нават разважаць і мае нават нейкія там перакананні». І хутчэй ад замілавання гэтай нечаканай даросласцю, чым ад усведамлення неабходнасці волі для кагосьці з кагутоў, бацька сказаў: «Добра. Праз 2 тыдні я паеду ў Сухадол і аформлю вольную. А ты не баішся, што вольныя яны пакінуць цябе?» «Іхняе права», — сказаў сын. «Ды толькі яны не пакінуць». «Добра, сын. Я зраблю гэта для цябе». «Для сябе», — сказаў сын. «Ну, для сябе. Што яшчэ?» «Вучыць іх трэба». Бацька задумаўся. «А ты падумаў, сыне,
ці вядзе гэта да шчасця. Зараз у іх простыя думкі і пачуцці, упэўненасць у тым, што карысная іхняя праца і яны самі. Чым ты хочаш гэта замяніць? Ты ведаеш, якія бязодні, адна за адну страшнейшыя, расчыняюцца перад вачыма дасведчанага? Якія бязодні жаху і холаду? Сам я не так далёка пайшоў, і то часам адчуваю. Ледзяны холад і ледзяная самота. З кожным пытаннем усё менш разумееш. З кожным пытаннем менш надзеі на шчасце. А раптам яны выявяцца лепшымі за іншых, такіх шкадаваць трэба. Для іх кожны чалавек як далёкая зорка. Вось якая гэта самота. Яны разумеюць увесь жах, у які мы ідзем, усю бязглуздасць кожнага з мільёнаў учынкаў. Просты бачыць толькі зладжаны крок чалавечых кагорт. Мудры мае тупат чарады, якая бяжыць да прорвы. Ён бачыць, што тыя, хто яе вядзе, ненавідзяць чараду і адзін аднаго. Ён бачыць, што ўвесь наш хвалёны свет — рота, якая крочыць не ў нагу, і ў якой толькі паручнікі, толькі ўрады і імперый крочаць у нагу, каб давесці людзей да агульнай пагібелі. Ён паківаў галавою. Дык ці не лепей араць зямлю, паляваць? Сын сур'ёзна глядзеў на яго. А мне? Ты хацеў бы гэтага? Не. Дык не жадай тады і ім. Успамінаючы цяпер гэтую размову, Алесь не мог не думаць, што зрабіў правільна. Усё добра. Цяпер трэба ехаць. І ён лёгка занёс нагу ў стрэмя. У сёдлы, хлопцы! Урга злёгку, пужаючы, даў свечку. Потым апусціўся на пярэднія ногі і затанцаваў, косячы на брычку і дзяўчатак залатым і трошкі крывавым па бялку вокам. У майкі стала халодна ў жываце. Такая гэта была дасканаласць. Так лагодна хваляваліся залатая грыва і хвост коня. Мышастая касюнька адчула здраду, нават раўніва гігатнула і, перабіраючы акуратненькімі, як стопачкі капыцікамі, панесла Андрэя да ўргі, каб быць бліжэй да вераломнага гаспадара. Рушылі. Застаялыя коні пайшлі лёгкай ступой. Коннікі, абкружыўшы брычку, ехалі моўчкі. Абы з дарослых вачэй. Паабапал алеі стаялі туманна-блакітныя, выцягнутыя, як на дацкім фарфоры, дрэвы. Яны павольна адплывалі назад. А майцы ўсё гэта было нова. І тое, што хлопчыкі эскартавалі іх, і тое, што ўсе маўкліва прызнавалі правадыром гэтага трошкі няўклюднага хлопчыка, які ехаў наперадзе ўсіх на арабе, і тое, што побач з ёю сядзела гэтая зусім не непрыемная сялянская дзяўчынка з дзікаватымі сінімі вачыма. Ён жыў у вас, шапнула яна. Які ён? Гожы Сказала Янька. і смелы. Ён ад мяне бычка-гадавіка цягнуў. Я з таго часу баюся кароў. І майка чамусьці была ўдзячная ёй за добрыя словы. Алесь! Сказала яна. Алесь прытрымаў ургу, паехаў побач. Ты малайчына, што зрабіў так. Як? Ну, што мы без дарослых. Блізнюкі пераглянуліся, заўважыўшы манеўр Алеся. Бадай што гэта было непатрэбна яму аставацца з дачкой чалавека, у парку якога яны пазаўчора былі. Але яны змоўчалі. Яны, наогул,
нічога не расказалі Алесю аб начных сваіх прыгодах, калі ўбачылі, што раніцай прыехала Раўбічава дачка. Не варта. Тым больш, што яна ніштаватая. Бываюць жа і ў чараўнікоў добрыя дочкі. Гэта ўсе ведаюць, хаця б па дзедавых казках. Прыедзе каралевіч, дык яны яго яшчэ і ад злога бацькі ўратуюць. Вядома, калі закахаюцца. Масціслаў сядзеў на месцы фурмана, і таму Алесь і Майка не абмовіліся і словам пра медальён. Калі выехалі з парку, усход ужо моцна чырванеў. Хлопцы пачалі дурэць, ганяцца адзін за адным. Ад'язджалі так далёка, што рабіліся лялечнымі. А потым наўскапыта з дзікімі выгукамі ляцелі проста на брычку. Потым паехалі паплавамі ўздоўж папараці. Тут травы ніхто не касіў, занадта далёка было. І коні хаваліся ў ёй вышэй жывата, а коннікі нагадвалі дзікіх скіфаў. Буяна цвіў, малінавы скрыпень, жоўтыя конусы магутнага царскага бэрла хісталіся, як сягала вока. Кандрат на хаду зрэзаў полае сцябло дудніку і зрабіў з яго пісталет, а потым, нечакана наляцеўшы на брычку, наставіў яго на Мсціслава. «Хто такі?» — спытаў Мсціслаў. «Ваўкалака», — ашчэрыўшы зубы, сказаў Кандрат. «Давайте дукаты ў худую суму, давайте княгіню, з сабою возьму». І цягнуў рукі да янькі. Дзяўчаткі віскаталі, хаця ваўкалака быў мілы і зусім не страшны, і нават падабаўся майцы. Было весела. А потым Андрэй спяваў песню пра ваўкалаку, і яму падцягваў нечакана прыемным голасам Мсціслаў. Што то за сцежка, без краю, без краю, што то за коннік, ступою, ступою, злыя татарнікі пад капытамі, воўчае сонейка над галавою. А потым другую, як малады ваўкалака пайшоў адбіваць у гайдукоў бацькавых валоў і не вярнуўся ў дом, і як груган на сухім дубе казаў яму, што робіць у двары ваўкалакаў бацька. А бацька ламаў рукі і прыгаворваў: «Я, жывучы, валоў нажыву, а цябе, сыночак, увек не знайду». Песня ляцела над морам разнатраўя, і ўсім было шкада старога бацькі, але так і карцела самім пайсці ў лес на волю пад воўчае сонца. Пацягнуліся мяккія гарбы, зарослыя верасам. Сонца ўзыходзіла за спіною, калі яны ўз'ехалі на адзін такі горб, а па другі бок яшчэ ляжалі цень і туман. І тут перад вачыма дзяцей успыхнула ў тумане белая шырокая вясёлка, слаба аранжавая звонку, шыза-блакітная знутры. Затым сонца адарвалася ад зямлі, белая вясёлка знікла, і верас лёг перад вачыма, упрыгожаны мільёнамі павуцінак, якія ззялі ў кроплях расы. Што ж гэта яна? Жаласна спытала Майка. На што знікла? Чакай, сказаў Андрэй. Зараз будзе табе ўзнагарода. І ўзнагарода з'явілася. На павуцінках, на росным верасе, раптам з'явілася другая радуга. Выцягнутая, яна ляжала проста на траве, ззяла ўсімі вясёлкамі, уцякала ў бясконцасць ад іхніх ног. Ты адкуль ведаў? Спытала Майка з павагаю. Ведаў, проста адказаў Андрэй. Майка з павагаю ўздыхнула. А потым, як працяг гэтай феерыі, над верасам, над гарбамі, зарослымі лесам, з'явілася на збегу папараці і другой рачулкі, на высокай гары паміж імі вялікая руіна, 3 вежы і рэшткі муроў.
Уброд перайшлі папараць, лазілі па каменнях. Майка, Алесь і Андрэй узлезлі нават на адну з веж. Кандрат і Мсціслаў з Янькай асталіся ўнізе. Майка, Алесь і Андрэй стаялі ў вышыні і глядзелі на неабсяжны свет, які ўвесь, здавалася, належаў ім. Зубцы вежы сівелі палыном, рудыя ад ржы кавуны ядраў былі сям-там быў мураваныя ў кладку. А далей была папараць, лугі, лясы, свет. Гэты замак аднойчы ўзялі мужыкі, сказаў Алесь. Майка міжвольна зірнула на Андрэя. А што ж, сказаў Андрэй, што мы, зломкі? А знізу маленькі Кандрат крычаў брату: «Злазь ужо, галата! Высплюся я на тваёй шкуры!» «Прывязка», — сказаў Андрэй. «Злазь!» — крычаў Мсціслаў. «Злазь, цівун пацук! Тут цябе ваўкалака з беларускім ладымерам чакаюць!» Раззлаваны за цівуна пацука, Андрэй палез уніз. А яны сталі ўдвох і глядзелі на зямлю. Ты атрымаў? Спытала яна. Атрымаў. Хораша тут. Вельмі. І ведаеш што? Давай будзем як брат і сястра. Давай. Уздыхнула яна. На ўсё жыццё? На ўсё жыццё. Пасля таго, як пад'елі ў цені адной з веж, Андрэй прапанаваў падацца яшчэ далей у лес, бо там, на гэтай самай папараці, жыве млынар, вядзьмар Грынь-Паківач. Сонца ўздымалася ўсё вышэй. Ярасны шар, калматы шар над зямлёй. На гарызонце лягла ўжо белая смуга, над якой плавалі ў паветры, ні на што не апіраючыся, верхавіны дрэў і вежы загорскай камяніцы. Лес сустрэў холадам, такім звонам ручаін, такімі сонечнымі зайцамі на салатавых плоскіх крыжыках заечай капусты. Хутка Паўлюк заўважыў лясны ставок, маленькі, схаваны між дрэў. І тут усе зразумелі, што ніякі млынар ім не патрэбен. Распраглі коней, а самі разлегліся ў густой траве. Над ставам ззяла сонца. Над люстранай паверхняй вады стракозы рыўцамі ганяліся за сваім ценем. Заміралі ў паветры, каб падмануць цень, а потым кідаліся. А ніжэй за іх слізгалі па паверхні вадамеркі. Іхнія лапкі апіраліся на ваду і прагіналі яе. І таму па дне стаўка ад кожнага малога канькабежца бегла па 6 маленькіх плямак ценю з арэолам вакол кожнай плямкі. Алесь і Майка, прыхапіўшы з сабою Яню, пайшлі вакол стаўка, каб паглядзець, адкуль ён бярэ ваду. Натрапілі на ручаіну, што бегла такая чыстая сярод свежых імхоў, і пайшлі ёй насустрач. Вада бегла па дне вільготнага яра, бакі якога там-сям прарывалі магутныя валуны. Тут і дрэвы былі магутныя. Сонца амаль не магло прабіць іхняй шыракалістай засені. Часам вада ўтварала зялёныя калюшкі. Гулка, як з гарматы, вырваўся з дрыгвяністай лешкі дзік. Кінуўся ў нетры. Спалохаўшыся, яны ішлі далей, цяпер ужо не аглядаючыся на бакі. А на адным з валуноў, ледзь не над іхняй галавою, стаялі Корчак і Грынь-Паківач. Глядзелі, як маленькія фігуркі прабіраюцца ўсё вышэй і вышэй па цёмным дне. Калі яны зніклі ў засені ляшчыны, бледны Корчак перавёў дыханне, сціскаючы ў руках Паківачову дубальтоўку. «Аднаго ведаю,
шэптам сказаў ён. Траюрадны пляменнік нашага кроера. Гэтага б... Паківач спалохаўся. Ты што? На шчоках у Корчака хадзілі жаўлакі. Іх усіх пад корань. Панянят, княжат. Ну і дурань, сказаў Грынь. З імі сялянская дзяўчынка. Ды і самі яны чым вінаватыя, дзеці. Ты за лішнюю злосць сябе выпусці. Задушыць. За лішняй злосці не бывае, сказаў Корчак. Хадзем адсюль. Густыя зарасці ляшчыны і воўчага лыка праглынулі іх. А дзеці тым часам знайшлі выйсце вады. Знайшлі ў самай глыбіні яра, пад галавазломнай сцяной, у растапыраных шатах арэшніку, праз які падаў у лонца вады адзіны прамень. Крынічка, спакойная на паверхні, выкідала з глыбіні сваёй пясчаныя фантанчыкі. Вечна жывыя пясчынкі рухаліся, расцякаліся па дне ад сярэдзіны жарала, скакалі. А побач другі малы гейзер, амаль на паверхні, таксама тужыўся нарадзіць ваду, але ў яго не хапала сілы, і ён толькі часам выпускаў з сябе сытыя бурбалкі. Бацька вады, Шэптам сказала Майка. Бацька вот, паправіў Алесь. Вось так і Дняпро пачынаецца недзе, Жывая вода. сказала Яня. І яна апусцілася на калені і зламала пальчыкамі крыштальную паверхню. Піце. Будете жыць 100 год. Пойдзеце далёка, як Дняпро. Яны ляглі на жываты і доўга, часам адрываючыся, пілі ваду, такую халодную, што яна абручом сціскала лоб. А вакол быў зялёны і чорны паўзмрок, і толькі адзін прамень падаў між іхніх галоў на нябачную ваду, мякка залоцячы дно.